Вітаю, у эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад, і я, яго вядучая Аксана Вечар. Сёння мы працягнем знаёміцца з рознымі жанрамі фальклору і што яднае іх з народнымі песнямі. У прыватнасці разгледзім, што агульнага у песень і з беларускімі замовамі. Але спярша адправім адпачываць пяцёрку артыстаў, за якіх вы аддалі мала галасоў на гэтым тыдні. І першым мы развітваемся з Тарыелам Майсурадзе і трэкам «Ехаў я ў сваты». Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Як прыехаў у сяло, там старая хата, стара бабка, стары дзед і дачка гарбата. Стара бабка, стары дзед і дачка гарбата. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Попросили до стола и сказали сесть. Наварили сало бульбы, сказали не есть. Наварили сало бульбы, сказали не есть. Послали постельку, сказали мне спать. Паляндвицы под полу, давай утякать. Паляндвицы под полу, давай утякать. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Калі ў вашым садзе рэчанька, як спявае Тацяна Трухан, то можна ваду набраць у кубак, стаць каля печкі і шаптаць на ваду замову, а пасля падзьмуць на яе. І тады гэтая вада будзе валодаць моцнай сілай. Відаць, згаданая спявачка гэтага не ведала, і ёй мы кажам да пабачэння. А ў садзе рэчанька, а ў садзе быстрая, там плавалі два чаўночка і тры рыбалоўшчыка. Там плавалі два чаўночка і тры рыбалоўшчыка. Адзін кажа дзеўчына, другі кажа дзіўчына, трэці кажа сэрца мае, а ці пойдзеш за мяне? Трэці кажа сэрца мае, а ці пойдзеш за мяне? Нашто мяне пытаеш, але хаты не маеш? Вазьму цябе у чужую, пакуль сваю збудую. Вазьму цябе у чужую, пакуль сваю збудую. Калі раней было табу перадаваць веды пра замовы, то зараз павучаюць тых, хто варты і прагне гэтага. Такі лірычны герой, як у наступнай песні, відаць, гэтага ніколі не заслужыць. Таму вы не прагаласавалі за трэк «Мяне мілы біў» у выкананні Людмілы Касянчук і Святланы Чудзілоўскай. Меня милый бил, чуть меня не убил. Резал ниткой бил, соломинкой чуть меня не убил. Резал ниткой бил, соломинкой чуть меня не убил. А я стала зла, да й спать легла. Стала раненько умылась, беленько, да й пас не дала. Стала раненько умылась, беленько, да й пас не дала. так голодна была. 10 яечек, каши, горшечек, голодна была. Часта Знахараў і Шаптух параўноўваюць з чарнакніжнікамі, але апошнія звязаны з нячыстай сілай. Яны валодаюць чорнай кнігай, якую трэба прачытаць па парадку і пасля наадварот, з канца ў пачатак. Усяго чорнага беларусы спрадвек асцерагаліся, і таму, магчыма, вы адправілі адпачываць Таню Коршук з кампазіцыяй «Ой, чорная ты чорна». Ой, черная ты черна, чернявая цыганка, за что полюбила чернявого Иванка. Иванка полюбила за яго кары очи. Люблю стоять я з Іванком до полночи. Иванка полюбила, Иванка да Иванка, высокий да стройный, и на бороде ямка. Маруся, ты Маруся, ты русу косу чешешь, ты моего Ивана любишь, ты моего Ивана любишь, да ще й на мяне брешешь. Куры, сястрыцы, бярыце ад дзевачак крыклівіцы, нясіце ў чыстае поле. Так пачынаецца замова ад Крыксаў. Мяркую, не яны паўплывалі на гурт «Беларускі гасцінец», які пра поле спявае, але яго ўдзельнікі таксама пакідаюць наш хіт-парад. Через поле широкое протягнена нитка, чом до мяне не приходил, ножка была витка, чом до мяне не приходил, ножка была витка, чом до мяне не приходил, калі ж я чакала, можа, стаяў пад вакенцам, а я давно спала. Можа, стаяў пад вакенцам, а я давно спала. Сябры, калі вашы любімыя артысты пакінулі нацыянальны хіт-парад, то не турбуйцеся, праз нейкі час у іх будзе зноў магчымасць вярнуцца. Ведаю, што ёсць шмат артыстаў, што чакаюць вяртання. І зараз мы пазнаёмімся з пяцёркай артыстаў, у якіх з'явіцца такі шанец. І першымі хочуць патрапіць у топ-10 салісты студыі Ле Марі з песняй «Матлёт». Сустракаем. Вот вам, девочки, матлёт, не ходите в огород, в огороде рэпома, танцы треба любить так. Танцевала матлёт, побила ботинки, застались на ногах шнурки да резинки. Танцевала матлёт, натрудила бочки, буде, мать и бить, не достала ножки. Кожная вясковая бабка ведае, колькі замоў ад бяссонніцы або ад зубнога болю. Знахар жа можа вылечыць больш складаныя хваробы. Для гэтага ён выкарыстоўвае розныя зёлкі і травы. Не ведаю, ці дапамагае ў чымсьці бэз, але песня «Цвіце сірань» зараз прагучыць у выкананні Алісы Доўнар. Цвіце сирень, цвіце сирень, листя опадає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. А я молода дівчина, всього розпознала. Вечеранки не доела, ночи не доспала. Вечеранки не доела, ночи не доспала. Возьму руки я перстенок, сяду ля ваконца. Мае вушкі не драмалі, а ўжо сходзіць сонца. Мае вушкі не драмалі, а ўжо сходзіць сонца. Не драмайце, не драмайце, не будзеце спаць. Ой, дзе ж паехаў мой міленькі, крашую шукаць? Ой, дзе ж паехаў мой міленькі, крашую шукаць? Цвіце сирень, листя опадає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. З дапамогай льну знахаркі лячылі ад рожы, скублі 9 шарыкаў, а пасля спальвалі над вухам. А з чым можа дапамагчы ружа, ведае Дзяніс Ліс. Сустракаем яго з кампазіцыяй «Цвіла ружа пры дарозе». Цвіла ружа при дорозі червоненьким цвітом. Їхав козак до дівчини білюсеньким світом. Дівчиненька молоденька наробила лиха, упустила казаченьку до комори тихо, упустила казаченьку до комори тихо. Казаченька молоденький, сердце ей разбивши, коника своего седлає, с дому отъезжає, коника своего седлає, с дому отъезжає. Цвіла ружа при дорозі червоненьким цветом. Чырвоненькім цветам. Ехаў казак да дзяўчыны далюсенькім светам. Oh, yeah. Oh. Асыпала белым цветам шляхі і сцяжынкі. Ехаў сваты казачэнька да сваёй дзяўчынкі. Ехаў сваты казачэнька да сваёй дзяўчынкі. Да нашага калегі Дзяніса Пацэвіча зараз з'язджаюцца суботнімі вечарамі людзі з розных куткоў краіны, якія могуць распавесці не толькі пра замовы, але і пра песні. Праўда, асобныя народныя кампазіцыі ён і сам ведае і спявае. Напрыклад, «Галубна чарэшня». Яна зараз і прагучыць. Скажу табе, міла, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цябе замуж браць, і цябе замуж браць. Ці ў мяне на мыслі, і ў мяне на мыслі, цябе пакідаць, ці ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цераз фуражэрку не магу ця браць, цераз фуражэрку не магу не браць. Мушу сваё сэрца на ключ замыкаць, мушу сваё сэрца на ключ замыкаць. Адзін кажа бедна, другі нехароша, адзін кажа бедна, другі нехароша. А моя миленька, чорнобривенька, а моя миленька, чорнобривенька, а дзе пахаджала, хадзіць больш не будзеш, хадзіць больш не будзеш, а дзе пахаджала, а каго любіла, а каго любіла, любіць больш не будзеш, а каго любіла. Ад цурокаў знахары лячылі з дапамогай вады, у якую кідалі вугольчык і кавалак хлеба. Як бачым, агонь і вада мелі моцную сілу. Пра другую стыхію выканае песню і Настасья Смірнова. Галасуйце за трэк «А па возеру». А па возеру, а па сіняму шэрывуці плавалі, плавалі за малымі запуцятамі. Шэрывуці плавалі, шэрывуці. Ой, шэрывуці. А па берагу ідзе Алеся, адкуль Узяўся Васілёк, Васілёк, Васілёчак маладзюсенькі. Адкуль узяўся Васілёк, Васілёк, адкуль узяўся? О, Васілёчак, усім дзевачкам нізка кланяўся. Усім дзеўкам нізка кланяўся, а Лісачку сабе ўзяў, сабе ўзяў. Ай-яй-яй-яй-яй. Шэры вуці плавалі, плавалі за малымі сафуцятамі. Песняй таксама лекавалі ў старажытнасці, але нам, сучасным людзям, якія кіруюцца логікай, незразумела, як можна перамагчы хваробу словам. Незразумелыя і людзі, якія ўспрымаюць свет праз інтуіцыю і эмоцыі. А мне інтуіцыя падказвае, што самы час назваць лідараў нашага хіт-парада. І адкрываем нашу дзесятку шчасліўчыкаў, як і тыдзень таму, Ганна Трубяцкая з трэкам «У даліне верба». Дзесятая прыступка. В долине верба, а под ей лужа. Нагневалась жена на мужа. Взяла пярыну, шэй кажучыну. Полезла спать и на конюшину. А муж за ёю, як за жоною. Куды ж ты лезешь, старый, за мною? А як на двары настала темень. Ой, ой, ой. Прыйшоў да яе той сосед мельнік. В долине верба, а меньша дочка корову гнала. Та й на веселье той поглядала. Ка батьку тое, да не сказала. Мать цукерок ёй накупляла. А дочка шельма цукерки съела. И батьку всё про мать и сказала. Ой, знаешь, тату, тату, татусю. Целовал мельник нашу матусю. В долине верба, oh no. В долине верба, в долине верба, в долине верба. Нашы продкі верылі, што чалавек, які працуе ля агню, можа захварэць на вогнік, і тады яго твар абсыпле. Лячылі ж яго божым агнём, які высякаўся з дапамогай крэсіва. Яго дадому на заходнім Палесе прыносілі мужчыны і не карысталіся запалкамі. А што дадому нясуць Даніил Ус і Маргарыта Кляшова, даведаемся з наступнай кампазіцыі. Дзевятая пазіцыя. Все додому, а я пойду до девок спать. А я пойду до девок спать. Усе девки на вечерках, одна моя не приходила. Одна моя не приходила. А Ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Прачыстая Божая маці з прыстола ўставала, але гуляк шаптала. Так пачынаецца адна з замоваў, у якіх народныя вераванні спалучыліся з хрысціянскімі. А мы паслухаем песню пра пана Алега ў выкананні Дмітрыя Качароўскага. Восьмы радок. А у пана Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Загубила яна до три города, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную жену, Бог ему дал, умную жену, Бог ему дал. В першым городе дался пану я, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. В другім городе дался попал я, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. В третьем городе дался мужики, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Ой, паны будут долго пановать, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную, умную жену, умную, умную жену. Пад'ехаўшы да сяла, можна пачуць, што там па-ранейшаму многія лекуюцца з дапамогаю зверабою, іван-чаю, сабельніка, бруснічніка. Магчыма, траўніцу напаткае і лірычны герой наступнай кампазіцыі «Пад'язджаем мы да сяла». Давайте паслухаем. Сёння сёмы Уладзімир Аўчук. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило, как наше село весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагон добрым был. Эх! Каб наш каравон добрым был, каб наш молодый весел был, каб наш молодый весел стал, бо до сябе дзейманьку ён взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весела, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Шаптухі чыталі замову няцотную колькасць разоў 7 або 9. Лічылася, што цотная колькасць не спрацуе. У наступнай песні пара, усяго два дубочкі, але гэта прынесла Валянціне Альшанскай шостую прыступку. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі. Стаялі, гаварылі, яны стаялі, гаварылі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стаялі кавалеры, а па вуліцы маўчок. Першы кажа: «Я люблю», першы кажа: «Я люблю». Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стаялі кавалеры, а па вуліцы маўчок. Другі кажа: «Я вазьму», другі кажа: «Я вазьму». Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стаялі кавалеры, а па вуліцы маўчок. Трэці кажа: «Жыць буду», трэці кажа: «Жыць буду». Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стаялі кавалеры, а па вуліцы маўчок. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стаялі кавалеры, а па вуліцы маўчок. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стаялі кавалеры, а па вуліцы маўчок. Нашыя продкі на горцы звычайна шукалі падрыў траву, якой лячылі розныя хваробы. Кажуць, што яна квітнела жоўтым цветам, але яе пазводзілі ў нашым краі. Магчыма, знайшлі гэтую чароўную кветку шчасця Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум, бо ўжо шосты месяц трымаюцца ў нашым хіт-парадзе. У гэтага дуэта пяты радок. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там пасеяў Саша грэчку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там пасеяў Саша грэчку, ой-яй-яй. А ні грэчкі, ні паловы, ріда, ріду, рай, рай. А ні грэчкі, ні паловы, ріда, ріду, ріду, рай. У Кацярыны чорнай баровы, ой-яй-яй. А ні грэчкі, ні паловы, ріда, ріду, ріду, рай. У Кацярыны чорнай баровы, ой-яй-яй. Ридурай, ридурай, риду, риду, ридурай. Ридурай, риду, ридурай, риду, ридурай, рай. Як я ехаў, то ты спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свіснуў, то ты устала, ой-яй-яй. Ой, там Саша валы пасе, Кацярына ваду нясе, ой-яй-яй. Саша цёмны, як чарнява, вельмі добра будзе пара, вельмі добра будзе пара, ой-яй-яй. Саша цёмны, як чарнява, вельмі добра будзе пара, вельмі добра будзе пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. У старажытнасці лячыліся і з дапамогай каранёў некаторых дрэваў, якія ці то смажылі, ці то парылі. Не ведаю, ці дапамагаюць у нечым карані таполяў, але Святлана Шыманская па-ранейшаму заклікае іх не рубаць. Чацвёртая прыступка. Вой, не рубайце ў полі таполі, вой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где, мой милый где, мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне, малолетки. веткі. Узялі, зрубалі зялёную ветку, аддалі замуж мяне, малалетку. Вой, не рубайце зялёнага дуба, ой, не аддавайце мяне за нялюба. Узялі, зрубалі зялёнага дуба, аддалі замуж мяне за нялюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Стану я ля рэчанькі, клікну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная долечка моя. Сёння лес стаў супермаркетам, дзе людзі набіраюць ягады, грыбы не толькі для сябе, але і на продаж. А раней нашыя продкі, калі што-небудзь зрывалі, то ў падзяку на тое месца клалі хлеб, які больш за ўсё шанаваўся. З павагай ставіцца да грушы ў наступнай песні спявак Шыр. Вы гэта ацанілі, і артыст падымаецца на трэцюю пазіцыю. Ой, ты груша моя раскудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. На крутой бережок похилилася, на крутой бережок похилилася. Там сидела удава поздно с вечера. Там сидела удава поздно с вечера, зажигала свечу с воска с белого. Дожидала я на своего милого. Ой, ты, груша моя раскудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. Галоўнымі антыподамі знахараў былі чарнакніжнікі і вядзьмаркі, якія ў полі маглі раскласці рыбацкія сеткі у спадзяванні, што ў іх трапіць душа чалавека, які пройдзе тым месцам. Шаптухі ж нясуць добрыя весткі, як, напрыклад, тое, што спявачка Кейсі хоць і згубіла першае месца, але застаецца на п'едэстале і сёння другая з трэкам «У чыстым полі». В чистым поле буйный ветер подавает, буйный ветер подавает, широкую дороженьку замятает, дороженьку замятает. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнишь. Некаторыя знахаркі хаваюць ад іншых свае магічныя словы, а іншыя кажуць: хто запомніць, той запомніць, а хто не запомніць, у таго нічога не атрымаецца. Так вучыліся і многія шаптухі самі. Мы ж паўторым вам, як размеркаваліся месцы з 10 по другое, каб вы дакладна запомнілі. Узяла пярыну, шэйка жанчыну. Ганна Трубяцкая, 10. Полезла спать и на конюшину. А муж за ёю, як за жоною. Куды ж ты лезешь, стары, за мною? Усе дзеўкі на вячору Даніл Ус і Маргарыта Кляшова на 9 пазіцыі. Ходила, одна моя не приходила. Тия-бар, тиния-бар, тия-лина, не ялина, тия-лина, не ялина. А Олега умная жена. Дмітрый Качароўскі, 8. Умную жену, Бог яму дал умную жену. Загубила яна до три города, Бог яму дал умную жену, Бог яму дал умную жену. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, На сёмай прыступцы Уладзімир Аўчук. Весяло, каб наша сяло весела жыло, каб наша сяло весела жыло, каб наш каравай смачны быў, каб наш каравай смачны быў, каб наш карагод добрым быў. Каля рэчанькі два дубочкі. Валянціна Альшанская, 6. Два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Ой, на горцы, на пясочку, Рида. На пятай пазіцыі Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум. Рида, риду, риду, рай, там посеял Саша гречку, ой-ай-яй. Ой, на горцы, на песочку, рида, риду, риду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Вой, не рубайте, Святлана Шыманская на чацвёртым месцы. Давайте мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Ой, ты груша Трэці спявак Шыр. кудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. Чистым поле Спявачка Кейсі на другім радку. темна ножка. Молоденька. Дробны дождж. Адным з самых папулярных абрадаў знахарак з'яўляецца памераць ніткамі дзіця ад спуду, а пасля парваць над галавой і выкінуць на ростанях. Магчыма, спужалася і Алена Шэўчык, калі згубіла першае месца. Не ведаю, ці карысталася яна нейкімі абрадамі, але сёння вяртаецца на вяршыню п'едэсталу. Віншуем і слухаем кампазіцыю ў яе выкананні «Ой, дзеўкі». Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не Прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Гэткім чынам існуе шмат абрадаў, якія суправаджаюцца замовамі або песнямі. Працягнем імі дзяліцца з вамі праз тыдзень, сябры. Да сустрэчы!